Раскошнае жыццё Александра Лукашэнкі стала на гэтым тыдні ці не самай рэзанансавай тэмы ў беларускай медыяпрасторы. Фільм каманды Сцяпана Пуцілы «Залатое дно» пра палацы, самалёты і люксавыя аўтамабілі дыктатара заняў першае месца трэнда ў Ютуба ў першы ж дзень выхаду на экраны і трымаецца там ужо цэлы тыдзень. Сабраў ён больш як 5 мільёнаў праглядаў. Рэха было такое, што самаабвешчаны прэзідэнт быў вымушаны апраўдвацца. Гэта мне падарылі, а гэта ўвогуле, ну не маё. А там увогуле і ў штаны залезлі. А ўсё на фоне свежа падаспеўшай статыстыкі. Афіцыйнай хачу заўважыць. Проста ўдумайцеся, 45%, то бок амаль палова беларусаў жыве на менш як 500 рублёў у месяц. З чаго 141 тысяча нашых суайчыннікаў мае ў месяц меней за 200 рублёў. Гэта насельніцтва гораду велічынёй з Барысаў. Нам любяць сказаць, што ў нас няма расслаення на багатых і бедных, але я ў гэта не веру. Бо, як бачым, адным і 17 рэзідэнцыяў мала, а другім хаця б масла на хлебушак было за што набыць. Вітаю вас, гэта студыя «Белсат тыдзень». Для вас працуе Ігар Кулей. Беларуская дыпламатыя абрала курс на абвастрэнне адносінаў з Польшчай. Хутка наламаць дроваў афіцыйны Менск умее, мы гэта бачылі не раз. Будаваць масты пасля гэтага прыходзіцца гадамі. Пагаршэнне адносінаў з імі нясе драматычныя ў прынцыпе наступствы не толькі для знешняй палітыкі, але і для эканомікі Беларусі. Схаваць, замаўчаць, забыць. У віцебскім шпіталі праз нястачу кісларода паміралі пацыенты. Замест расследавання чыноўнікі абяцаюць паставіць на месца доктара, які пра гэта адважыўся публічна распавесці. Ну, если это очередная политика, так надо на место ставить. Нам не до политики сейчас и пресекать подобные вещи. Если там действительно есть проблемы, ну так ее надо решать. Дзве канстытуцыі для беларусаў. Адная са штабу Ціханаўскай для новай Беларусі, але падобная да канстытуцыі старой. Другі праект ад прыхільнікаў Александра Лукашэнкі. Можа і новы, але ён хутчэй для захавання старой краіны. Есть просто те силы, которые находятся у власти, и они защищают свои личные интересы. Про людей никогда никто нигде не думал, никогда. Набірае абароты дыпламатычны скандал, хочацца сказаць, паміж, але насамрэч распалены беларускай дыпламатыяй. У дадзеным выпадку высмактанай з пальца тэмай гераізацыі вайсковых злачынцаў афіцыйны Менск прыкрывае свае палітычныя фрустрацыі. У чарговы раз дэвіз, якім кіруецца афіцыйны Менск, кажа «бей сваіх, каб чужыя баяліся». І ператрусы прайшлі, дарэчы, у двух беларусаў, беларускіх грамадзянаў, прадстаўнікоў польскай школы ў Берасці. За гэтымі падзеямі сачыла Кацярына Малей. Новая серыя дыпламатычнага канфлікту распачалася ў Берасці. У аўторак беларускія ўлады абвесцілі пра высланне дыпламата генеральнага консульства Рэспублікі Польшча ў Берасці Ежы Цімафеюка. Прычынаю зрабілася прысутнасць консула 28 лютага на імпрэзе, прысвечанай дню выклятых жаўнераў. Гэтак называюць удзельнікаў антыкамуністычнага падполля ў Польшчы пасля Другой сусветнай вайны. Прынцыповая і паслядоўная пазіцыя беларускага боку адносна выклятых жаўнераў ды іхных тыповых прадстаўнікоў банды Бурага застаецца нязменнай і неаднаразова даводзілася да польскага боку. Абсалютна непрымальная для нас гераізацыя ваенных злачынцаў, цынічнае апраўданне генацыду беларускага народу, найгрубейшыя парушэнні абавязкаў польскага боку ў недапушчэнні гераізацыі нацызму. Хоць імпрэза не тычылася непасрэдна гэтак званай банды Бурага, дыпламатычны канфлікт разгарэўся. У адказ улады Польшчы абвесцілі персоную нон-грата дыпламаты амбасады Беларусі ў Варшаве. Затым краіны абмяняліся высыланнем параў чарговых дыпламатаў. Варшава заклікае Менск, цытата, правесці дыялог з грамадствам і вызваліць палітвязняў, а не шукаць тэмаў, якія адцягваюць увагу. W zeszłym roku, w poprzednich latach tego typu wydarzenia... Летась у папярэднія гады імпрэзы такога тыпу з мэтай ушанаваць памяць загінулых жаўнераў адбываліся ў гэтых мясцінах. Мы перакананы, што пастанова беларускага боку палітычная, да і абсалютна беспадстаўная. W naszym przekonaniu jest motywowana politycznie. Пагаджаецца з ім і філосаф Уладзімір Мацкевіч. Працаўнікі МЗС Беларусі проста прыдумляюць сабе працу, упэўнены метадолаг. Дыпламат польскі ушаноўваў не Рамуальда Бурага,
а памяць пра тых, хто змагаўся з камунізмам. 1 сакавіка ў Польшчы нацыянальны дзень памяці выклятых жаўнераў. Гаворка пра партызанскія фармаванні, якія пасля выгнання з краіны гітлераўцаў не склалі зброі ды працягнулі змагацца за незалежную Польшчу, ужо супраць камуністаў. Сярод больш як 100 тысячаў жаўнераў-падпольшчыкаў былі і салдаты атраду Рамуальда Райса з мянушкою Буры, на якога і спасылаецца беларуская МЗС. Тыя партызаны спалілі 5 вёсак на тэрыторыі ўсходняй Польшчы, дзе жылі праваслаўныя беларусы. У гэтых рэйдах былі забітыя 79 асобаў, у тым ліку дзеці. Чаму такі тэрмін? Справа ў тым, што гісторыю пішуць тыя, хто перамог. І, адпаведна, гісторыю пісала НКВД і ягоныя слугі. Гісторыю пасляваеннага супраціву. І, зразумела, яны ачырнялі супраціў. Гэта прыкладна тое самае, што даць Карпенкову сёння пісаць гісторыю пратэстаў жнівеньскіх, верасеньскіх. Знішчаны люди тут були. За того тут зробили монастир. Буры – надзвычай спрэчная фігура і ў самой Польшчы. Некаторыя тлумачаць ягоныя дзеянні барацьбою за незалежнасць краіны. Маўляў, сярод забітых сялянаў былі тыя, хто супрацоўнічаў з камуністычнымі ўладамі. Але ў 2005 годзе следства Інстытуту нацыянальнай памяці адназначна сцвердзіла, што пацыфікацыі вёсак не могуць атаясамлівацца са змаганнем за незалежнасць, а дзеянні атраду маюць прыкметы генацыду. Czyny, których przedmiotem było śledztwo, a mianowicie spalenie. Дзеянні, якія былі прадметам следства, спальванне вёсак Заляшаны, Волька Выгановская, забіццё жыхароў, расстрэл фурманаў і нападзенне на вёскі Зані, Шпакі і Канцавізна – гэта атакі генацыду. Zanie, Szpaki, Końcowizna stanowił zbrodnię ludobójstwa. Ваенныя злачынствы практычна непазбежныя цягам самых розных канфліктаў і войнаў, нагадвае філосаф Уладзімір Мацкевіч. Гэтак жа і злачынствы асобных атрадаў савецкіх партызанаў не могуць пакідаць плямы на барацьбе ўсяго антыгітлераўскага падполля. Анджэй Пачобут бачыць тут больш палітычных прычынаў. Улады Беларусі з усіх сіл спрабуюць скіраваць грамадскую думку, скіраваць вочы беларусаў на нешта іншае, толькі не на сітуацыю ў краіне. Што Лукашенко патрабуе ворага, традыцыйна яго любімым ворагам з'яўляецца Польшча і палякі. У доўгатэрміновай перспектыве дыпламатычны канфлікт стратэгічна нявыгадны Беларусі, кажа аналітык Цэнтру еўрапейская трансфармацыя Андрэй Ягораў. Такія краіны, як Польша і ў цэлым Еўросаюз, які салідарызуецца з сваімі краінамі-сябрамі адносна знешняй палітыкі з'яўляецца вельмі важнымі партнёрамі для Беларусі, і пагаршэнне адносінаў з імі нясе драматычныя ў прынцыпе наступствы не толькі для знешняй палітыкі, але і для эканомікі Беларусі і для культурных стасункаў у сферы адукацыі. Толькі за апошні год афіцыйны Менск уступіў у цэлы шэраг дыпламатычных канфліктаў. У лістападзе ўлады абвесцілі 2 брытанскіх дыпламатаў персонамі нон-грата і выслалі іх з краіны. А месяцам раней афіцыйны Менск звярнуўся з настойлівай просьбай, каб Польшча і Літва адклікалі сваіх амбасадараў і рэзка абмежавалі сваю дыпламатычную прысутнасць у Беларусі. Тады нашыя суседзі ў адказ толькі выканалі патрабаванні афіцыйнага Менску. Катя Малей, Белсад. Як народ скажа, так і будзе, часта паўтарае Александр Лукашенко. Тым часам у пытаннях, з якімі краінамі і як варта развіваць дачыненні, улады з народам неахвочыя раіцца. Хто лепш за жыхароў памежжа ведае вартасць добрасуседскіх адносінаў? Ці не перагледзелі яны свае меркаванні на фоне апошніх падзеяў? Слова жыхарам Берасця. Я считаю, что мы со всеми соседями должны развивать отношения, и с Польшей в том числе. Что нам это дает? Мне кажется, развитие – это всегда возможности. Это всегда возможности. Культура, наука, медицина, обмен опытом, студенты. Это наши соседи. Как это? Они нам дают уверенность того, что рядом с нами есть верный союзник, верный друг. Сосед, как сосед по лестничной площадке, который всегда придет в трудную помощь.
в трудную минуту, точнее. Беларусь повинна развивать адносіны з Польшай, тому што Беларусь мае цесныя гістарычныя сувязі з Польшай, і мы доўгі час уходзілі ў састаў Польшы. Калі Беларусь будзе мець цесныя контакты з Польшай, яна таксама атрымае цесныя контакты з заходнімі странамі. Не только мы разрываем, но и поляки тоже разрывают с нами отношения. Просто нужно себя немножко вести по-другому по отношению к нам. Тогда, может быть, все и наладится, будет все хорошо. Шмат людей ездит працаваць в Польшу. Ну и Беларусь, как бы, европейская країна. Лепей будзе, калі в Польше. Ну, з Польшей адносіны патрэбна. З Польшай і з астатнімі краінамі Європи. Апошнім, як дагэтуль, справу пракаментаваў часовы павераны ў справах Польшчы дыпламат Марцін Вайцехоўскі, прывожу ягоныя словы. Гэтае мерапрыемства ніякага дачынення да бурага і да падзеяў у Гайнаўцы не мела. У адрозненне ад таго, што сцвярджаюць беларускія дзяржаўныя СМІ і некаторыя эксперты. Можа, вершы і чыталі, але 100% не на славу Райса. Ягонае імя на сустрэчы нават не ўзгадвалася. Мы гэта старанна правяралі, калі бы было па-іншаму, наш консул просто б не удзельнічаў у такой сустрэчы. А я нагадаю, што прэзідэнт Польшы таксама адмаўляўся браць пад патранат марш у Гайнаўцы, дзе сярод іншых быў партрэт бурага. Ну і галоўнае, тое, што ўжо гучала ў гэтым матэрыяле, Польскі інстытут нацыянальнай памяці яшчэ ў 2005 годзе пасля працяглага следства рэзюміраваў, дзеянні бурага мелі прыкметы генацыду ў адносінах да праваслаўных беларусаў. Гэтага надалей трымаецца і афіцыйная Варшава. Часам можна падумаць, што беларускае чынавенства ў нашай краіне культывуе такую традыцыю абыякавага стаўлення да лёса грамадзянаў з супрацьлеглымі палітычнымі поглядамі. Але я запэўніваю вас, гэта не так. Абыякавае стаўленне да чалавечага жыцця – гэта норма ў дачыненні да ўсіх беларусаў, незалежна ад іхных палітычных перакананняў. На гэтым тыдні мы атрымалі чарговы таму доказ. У адказ на смерці пацыентаў праз няспраўную сістэму падачы кіслароду віцебскі лекар-анестэзіолог Уладзімір Мартаў, які летась першым у нашай краіне пачаў адкрыта гаварыць пра ковідную хлусню ў статыстыцы Міністэрства здароўя, распавёў пра чарговае маўчанне чыноўнікаў. Людзі паміралі праз кепскіх менеджераў, якія не вырашалі праблемы, перакананы заведуючы рэанімацыйным аддзяленнем доктар Мартаў. Ягоная грамадзянская пазіцыя каштавала яму любімай працы. У Беларусі, дзе адчуваецца востры дэфіцыт лекараў, Мартаву без агучвання прычыны не працягнулі кантракт. Замест таго, каб вырашыць праблему і звольніць некампетэнтных функцыянераў, адказных за трагедыю, улады ва ўсім шукаюць палітыку. Больница обеспечена абсолютно всем необходимым оборудованием для поддержки дыхательной. В конце лета, начало осени мы построили и ввели в эксплуатацию кислородно-распределительную станцию, потому что, естественно, что потребность кислорода и расход кислорода, конечно, увеличился. И поэтому работать стало легче, проблем с кислородом у нас нету. Понятно. А что там в интернете какой-то врач заявлял о том, что... Да что там за проблема? Что там за проблема? Не хватает кислорода. Слушай, это было... Я не думаю, так, чтобы не хватало там кислорода. Хватает, там на пике было небольшие перебои, мы там комиссию высылали. Ну, человек... Ну, если это очередная политика, так надо на место ставить. Нам не до политики сейчас. И пресекать подобные вещи. Если там действительно есть проблема, ну, так ее надо решать. Заведуючы аддзяленнем рэанімацыі віцебскай больніцы хуткай дапамогі Уладзімір Мартаў з намі на сувязі. Вітаю вас, спадар Уладзімір. Здравствуйте. Вось Александр Лукашенко і міністр таксама Піневіч абмяркоўваюць агучаную вамі інфармацыю, шукаюць у гэтым ва ўсім палітыку. А што вы бы ім адказалі на іхныя заявы? Ну, вы знаете, вначале все-таки обсуждается факт, а потом он интерпретируется. А если у людей есть уже заведомое решение, что ничего нет и все, одна политика, ну, нечего обсуждать. Главное, что самый главный посыл – ничего менять не надо, у нас все хорошо, с кислородом особенно. Я бачыў таксама вашу рэакцыю першую. Вы сказалі, што неважна, лекар апазіцыянер ці не апазіцыянер, кісларода да гэтага не пачне ісці. Да, да, то есть какая разница? Давайте обсуждать все факты, какие-то, ну, события, давайте находить, скажем так, то, какие у нас есть проблемы, давайте их решать. А если на все проблемы нам будут отвечать, что нет проблем, у нас все хорошо, а это все политика, ну, понятно, что проблемы не решаются.
Але вось вы знаходзіце для сябе нейкае тлумачэнне, адкуль вось такі цынізм? Усё ж такі мы размаўляем пра жывых людзей, якія паміралі ў выніку памылкі. Чаму чыноўнікі так цынічна сябе паводзяць? Хоць мы ведаем, што Беларусь дэкларуе сябе сацыяльнай дзяржавай, клопат аб людзях у першую чаргу. І тут вось такое несупадзенне. Вы знаете, декларация – это одно, а действие – это другое. Для меня в этой позиции нет ничего нового. Господи, тут много лет назад свиной грипп, опять же, неготовность, проблемы и потом затирание под коврик. А что такое, когда мы заметаем проблему под коврик? Ну, ее не надо решать, хотя она имеет решение. И тогда имела решение. И сейчас проблемы могут иметь решение, в общем-то. Ну, Вынік даволі сумны ўсяго гэтага. Аказваецца, у нас немагчыма казаць праўду. Вось звальняюць вас, звальняюць іншых спецыялістаў. Таксама на знак салідарнасці з вамі на гэтым тыдні звольніўся вядомы хірург Дмітрый Харкоў. Гэта ў той час, калі ў нашай краіне востры дэфіцыт лекараў. Я вось зараз агучу пэўную статыстыку. У траўні мінулага года, то бок яшчэ год не мінуў, у нас не хапала 3200 лекараў. Такая колькасць, такая вакансія была. У гэтым годзе, вось зараз, можна сказаць, у лютым дадзеныя, ужо 4300 лекараў не хапае. То бок на 1100 лекараў дэфіцыт з'явіўся. Рост на чвэрць, на 25%. Агулам у Беларусі 42 тысячы дактароў. Ну і можна палічыць проста экстрапаляцыяй, што 10% зараз дэфіцыт лекараў. Чаму так раскідваюцца людзьмі-то? Ну, опять же, нет проблемы у этой системы оказывать качественную медицинскую помощь. Поэтому уехал профессионал. Хорошо, как раньше говорилось, ушел неудобный, заменим его удобным. Какая разница? Не в этом проблема. Если бы, понимаете, если бы система здравоохранения была построена на том, чтобы лучше, качественнее оказывать медицинскую помощь, она бы действовала, просто система иначе. Есть элитные, в общем-то, системы, есть элитные больницы, где следят за кадрами, их отбирают, где следят за оборудованием, его тоже за этим следят. А все остальное, какая разница? Честно говоря, нет ощущения, что это вообще вот то, о чем я говорю, что это вообще кого-то волнует. Это удивительно на самом деле. Потому что, те люди, которые, допустим, даже живут в Витебске и являются начальниками, они попадают к нам, они не едут никуда, у них нет никакой элитной больницы. Я с тем самым кислородом, с какими-то другими проблемами, они этого не чувствуют. Может быть, с другими инстинктами. Да. Спадар Владзімір, але як вы думаеце, вось галоўная прычына ўсё ж такі ў гэтым незанядбанні лекараў, што яны з'язджаюць, што іх становіцца меней, што дэфіцыт павялічваецца? Ці ёсць нейкія іншыя прычыны таксама, якія можна было б назваць і сказаць, вось яшчэ адна прычына, чаму лекары зыходзяць з прафесіі, не ведаю, з'язджаюць, няма такой статыстыкі, куды яны падзяюцца? Вы знаете, медики, которые уезжают, они не худшие, это так, как минимум. Они хотят к себе человеческого отношения, это во-вторых. И они не хотят заниматься ерундой, это в-третьих. Четвертая тема, конечно, денежная. И она тоже важна. Но вот первые причины, они все-таки важнее. И если человек все-таки должен не заниматься ерундой, а все-таки заниматься лечебным делом, ему это нравится, он, наверное, будет в меньшей степени готов будет отсюда уехать. Самоуважение – это на первом месте. Спадар Владзімір, дзякуй вам вялікі за ваш каментар і за вашу пазіцыю. Усяго вам добрага. Да пабачэння. Спасибо. До свидания. На гэтым тыдні не толькі каманда Сцяпана Пуцілы на канале «Нехта Лайв» шукала грошы Александра Лукашэнкі. Святлана Ціхановская падчас свайго замежнага турне завітала ў Швейцарыю і прасіла ўлады гэтай краіны дапамагчы ў пошуку рахункаў сям'і самаабвешчанага прэзідэнта Беларусі і ягоных прыдворных бізнэсоўцаў. Наша карэспандэнтка Тацяна Рэут сачыла за гэтым візітам і разбіралася ў тым, ці Швейцарыя гатовая дапамагчы ў гэтым далікатным пытанні.
7 гадоў таму на швейцарскіх рахунках выявілі 150 мільёнаў долараў беглага прэзідэнта Украіны Віктара Януковіча. Для фінансавай гісторыі Швейцарыі гэта нават дробны эпізод. Мільёны і мільярды тут хавалі дыктатары і карупцыянеры Філіппінаў, Нігерыі, Казахстану, Узбекістану. Таму не дзіва, што Святлана Тихановская пыталася ў швейцарцаў пра тайнікі Лукашенко. Мы запросили расследование для поиска и блокировки этих средств, чтобы ограничить доступ режима к финансам, потому что мы понимаем, что эти финансы все идут на насилие, на оружие. У снежні Швейцарія увяла санкцыі супраць Александра Лукашэнкі, ягонага сына Віктара і яшчэ 13 чалавек, павялічыўшы свой санкцыйны спіс да 55 асобаў. Практычна гэта азначае, што банкі мусяць замарозіць іхныя рахункі, калі яны ёсць у Швейцарыі. Ясно, что не будет в банках рахунку на имя Виктора Лукашенко ці Александра Лукашенко. У міжнародных масштабах это працуе звычайна праз пасярэднікаў, бывае ў некалькі ўзроўняў. Наша задача это знайсці, праз каго гэтыя грошы выводзяцца, праз якія схемы. Сацыял-дэмакрат Фабіан Моліна ў верасні мінулага года ініцыяваў парламенцкую дыскусію пад назваю, цытата, «Колькі грошай дыктатар Лукашэнкі ляжыць у швейцарскіх банках». З тае пары ані канкрэтных лічбаў, ані наўпроставых доказаў не было. На тое, што ў Швейцарыі дастаткова актываў, звязаных з беларускім рэжымам, указваюць некалькі фактаў. Па-першае, у швейцарскім банкаўскім сектары багата беларускіх бізнэсоўцаў і іх блізкія стасункі з чыноўнікамі. Акрамя таго, пасля пачатку пратэсту прыватны самалёт Лукашэнкі быў зафіксаваны ў Базелі. Таму я ўпэўнены, што сродкі ёсць. Цяпер трэба знайсці доказы. Канфедэрацыя застаецца адным з найбуйнейшых афшораў у свеце. Швейцарскія банкі распараджаюцца амаль 2,5 трыльёнамі долараў, ці чвэрцю ўсіх афшорных актываў свету. Гэтая рэпутацыя не цешыць швейцарцаў, таму яны паслядоўна ўводзяць новыя законы дзеля барацьбы з шэрымі капіталамі. Аднак прымусіць банкі раскрыць сумнеўныя актывы дзяржава не можа. Калі для буйных фінансавых арганізацый, як UBS банк ці Credit Suisse, гэта пытанне рэпутацыі, то малыя банкі ўвогуле не зацікаўленыя здаваць сваіх падазроных кліентаў. За наўмыснае ўтойванне брудных грошай ім пагражае ўсяго толькі штраф каля 270 тысяч долараў. Швейцарыя і ў прыватнасці ўрад заўсёды мела два твары. На адным афіцыйная нейтральнасць, бізнес, інтарэсы і інтарэсы банкаў. Але з другога боку Швейцарія вельмі заангажаваная ў пытанні правоў чалавека. І ва ўрадзе не бракуе людзей, якія робяць вельмі шмат у гэтым накірунку. Магчыма, менавіта гэтая дваістасць швейцарскай замежнай палітыкі з'яўляецца прычынай карацейшага санкцыйнага спісу па Беларусі у параўнанні з прынятым еўразвязам. У ім бракуе бізнесоўцаў. Праблема ў тым, што Швейцарыя з'яўляецца вельмі важным эканамічным цэнтрам. Палітычным не. Гэта маленькая краіна. Таму важнасць санкцый у тым, каб прыняць іх менавіта супраць бізнесоўцаў. Бізнесоўцаў, якія сёння надалей маюць дачыненні са Швейцарыяй і пры гэтым звязаныя з уладай Лукашэнкі. Мы хочам, каб гэтыя дзелавыя стасункі прыпыніліся. Адным з гаманцоў Лукашэнкі, якога каманда Святланы Тихановскай абмяркоўвала са швейцарскім бокам, лічыцца гандляр нафтапрадуктамі Мікалай Варабей. Са Швейцарыяй яго звязваюць у тым ліку асабістыя стасункі. Ягоная дачка Кацярына замужам за менеджерам топавага швейцарскага банку Джуліус Бэр Яўгеніем Смушковічам. Яшчэ адзін бізнесовец у еўразвязаўскім, але не швейцарскім санкцыйным спісе – Александр Шакутін, кіраўнік кампаніі «Мкадор». Раней ён запэўніваў, што не мае актываў за мяжою, хаця і планаваў адправіць сына вучыцца ў Швейцарыю. А вось расійскі мільярдэр і блізкі сябар Александра Лукашэнкі Міхаіл Гуцырыеў меў бізнес-дачыненні са Швейцарыяй яшчэ з пачатку 2000-х. Тады швейцарская кампанія Glencore дапамагала яму ствараць Руснефть. Шукаць жа шэрая схема ў афіцыйных швейцарска-беларускіх эканамічных дачыненнях не варта, лічыць былы дыппрадстаўнік Беларусі ў Швейцарыі. Очень много в Швейцарии бизнеса, скажем так, который имеет какие-то белорусские корни. Но это не значит, что это некий бизнес, связанный с режимом. То есть многие же люди, пытавшиеся создать бизнес или создавшие бизнес в Беларуси, почувствовали или увидели, что это все ненадежно. Многие вынуждены были уехать. Они никак не связаны с режимом, они скорее бежали от режима. Летась Беларусь экспартавала ў канфедэрацыю ў асноўным паслугі, збольшага ў галіне транспарту і IT, агулам на амаль 200 мільёнаў долараў. А вот для каких-то, скажем так, схем, связанных с режимом,
Мне кажется, это совершенно не те объемы. Понимаете, режим отождествляет себя со страной, с бюджетом. То есть он путает, не делает разницы между своим карманом и государственным бюджетом. Сапраўды, мясцовая гісторыя ведае і іншыя маштабы. 1986 год Швейцарыя замарожвае больш за 860 мільёнаў долараў былога прэзідэнта Філіппінаў Фердынанда Маркаса. 700 мільёнаў долараў, скрадзеныя нігерыйскім дыктатарам Сані Абачам, былі заблакаваныя пасля ягонай смерці ў 1998 годзе. Цягам арабскай вясны тут выкралі больш за $1 мільярд бліжнеўсходніх дыктатараў Каддафі і Мубарака. Ёсць і постсавецкія прэцэдэнты. З 2007 года ў Казахстан вярнуліся амаль 140 мільёнаў долараў, звязаныя з нафтавай карупцыяй. Адбывалася гэта ў часы прэзідэнцтва Нурсултана Назарбаева. Сёлета ва Узбекістан маюць вярнуць частку з заблакаваных у Швейцарыі 800 мільёнаў долараў Гульнары Карымавай, дачкі былога прэзідэнта. А вось актывы Януковіча ў сцяж знаходзяцца ў Швейцарыі, у тым ліку праз бюракратыю украінскага боку. Як паказвае практыка, выяўлення накрадзенага магчыма толькі пасля падзення рэжыму. Вяртанне сродкаў народу займае гады і дзесяцігоддзі. І нават тады няма гарантыі, што грошы не патрапяць у рукі новых карупцыянераў. Таму апаненту Лукашэнкі не раяць разлічваць на золата партыі ў будаванні новай Беларусі. Тацяна Рэут, Белсат, Берн. А мы працягваем наше выданне. Наперадзе ўсё самае цікавае. Ці сапраўды Александр Лукашенко збіваў цяжарную Ірыну Абельскую, маму Миколая? Краем глаза увидел абсолютно избитую женщину. Я потом у Сидоровской спрашиваю: Люда, что там происходит? Ой, говорит, это Абельская. Дзве канстытуцыі для беларусаў ад улады і ад прыхільнікаў пераменаў. Разбярэмся, у чым галоўныя адрозненні двух праектаў. Есть просто те силы, которые находятся у власти, и они защищают свои личные интересы. Про людей никогда никто нигде не думал, никогда. 5 мільёнаў 200 тысячаў праглядаў і 50 тысячаў каментароў толькі на Ютубе. Хтосьці ведаў ледзь не ўсё, а хтосьці адкрыў для сябе сапраўднае аблічча апошняга дыктатара Еўропы. Але ведаеце, што мяне больш за ўсё ўразіла ў фільме «Залатое дно». Ні золата, ні палацы, ні нават самалёты. За гэтым усім я пільна назіраў усе апошнія гады пра шмат, што сам пісаў. Мяне ўразіла гісторыя, якую я ў фільме пачуў упершыню, пра тое, што Лукашенко раз'юшыўся, калі даведаўся пра цяжарнасць Ірыны Абельскай, біў яе за гэта. Біў так, што тая была сіняя. Распавёў пра гэта беларускі мадэльер Саша Варламаў, які знаходзіцца зараз з намі на відэасувязі. Саша, добрый вечар. Добрый вечер. Вось у мяне такое, ведаеце, ёсць уражанне пэўнае, што Мікалай Лукашенко гэты фільм паглядзеў «Залатое дно». Я памятаю, што ён пільна сочыць за тым, што адбываецца ў інтэрнэце. Думаю, і гэтую падзею ён не прапусціў. Даведаўся пра адносіны сваіх бацькоў. Але адкуль вам вядома вось пра тое, што адбылося? Пра якіх абставінах вы даведаліся пра гэтыя рэчы? Вы знаете, я с Ириной Абельской встретился непосредственно вот так, лицом к лицу, уже практически перед тем, как она уходила в декрет. Я работал с медиками, она возглавляла вот это управление, которое лечкомиссией называется. Вот. И она просила меня лично участвовать с показами моды на День медработника, который проходит, по-моему, в июне. Вот. И уже тогда, когда я увидел ее непосредственно лицом к лицу, тогда я понял, что тогда, когда я случайно был в лечкомиссии, я увидел ее там, но она там была как пациентка. Она была действительно... Удивительно страшный вид, был опухший, отекший, она была черно-синяя. Я потом сразу буквально, когда вышел, позвонил Людмиле Сидорской. Людмила Сидорская возглавляла патронажный совет мельницы моды. Вот. И я спросил, а что вот это за женщина, потому что слишком уж это было как бы неуместно в такого уровня больницы. Она то ли приехала случайно, то ли она там поправляла свое здоровье после избития. Она мне сказала, Сидорская, откровенно, что ее Лукашенко очень сильно избил. Избил, когда уже невозможно было делать аборт, и когда, потому что шла борьба за влияние на Лукашенко. Влияние это было через Абельскую, через маму Абельской.
была вот эта вот сторона, где был Коноплев и Козулин, и они тоже влияли каким-то образом. Это шла борьба за спиной Лукашенко, это нравилось. И, конечно, все хотели вместо Обельского видеть кого-то другого, кто бы лоббировал взгляды, ну, скажем так, Коноплева, Козулина или чьи-то другие взгляды. И шла очень сильная борьба, закулисная борьба. Так как я модельер, и волей судьбы мне приходилось одевать чиновников, очень высоких чиновников. Вот. И я был свидетелем вот этих вещей, когда они, например, как рассказывают все, это как на приеме у гинеколога, что ли, так могу сравнить. Но я был модельером, и я знаю какие-то многие вещи, потому что мне просто передавали, рассказывали, когда люди стояли, например. Дворцовые сплетни, так званые, правда? Дворцовые сплетни. Это не дворцовые сплетни. Вы знаете, сплетнями это можно назвать тогда, когда это выходит за стены этого дворца и гуляет само по себе, там уже прибавляют, убавляют и так далее. А когда это происходит внутри, закрыто, я бы никогда, в принципе, не стал бы говорить об этом. Но дело в том, что я ведь сам пострадал из-за того, что Лукашенко на мое место практически поставил свою любовницу. Саша, до гэтага мы яшчэ зараз вернемся. Аўтары фільму «Залатое дно», які выйшаў на гэтым тыдні, называюць вас суценёрам Александра Лукашэнкі. Вось як вы успрынялі увогуле вось такі зварот да вас, і ці не лічыце, што такая характарыстыка ўсё ж такі можа вам не адпавядае? Вы знаете что, для того, чтобы говорить о том, кто сутенер, нужно разобраться, кто такой Нагорный и Егор Хрусталев, который вел новогодние огоньки с приглашением несовершеннолетних моделей Сергея Нагорного. Кто такая Тамара, кто такой Григорий Бондарев, техника и Экспофо. Есть там такая выставочная компания, которые обслуживали не Лукашенко, а Совет Министров, это вот бизнесмены, которые пониже уровнем. Вот. Надо спросить у них. Дело в том, что я и моделями занимался только лишь потому, что я не хотел пользоваться ни моделями Нагорного, ни моделями Тамары. Потому что я не хотел выносить в мельницу, в мою мельницу моды, привкус вот этой продажности. У меня модели работали только на мельнице моды. И только со мной. И я из-за того, что я не хотел отдавать их Лукашенко, меня, в принципе, и арестовали. А что, спробовали брать до Лукашенки девчин с вашими мельницами? Да, это было несколько раз. В этом участвовал Коноплев, в этом участвовал Козулин. Но мне пришлось позвонить по телефону и пригласить 3 женщин легкого поведения. Вот, потому что я не мог своих туда отдать. Это просто невозможно было. Вот. И когда Козулин узнал, по походке узнал, они только шли от лицея БГУ к машине, машина тотчас же тронулась, и он уехал, потом по телефону звонит мне: ты что, с ума сошел, зачем ты мне проституток? А кого? Моделей. Я говорю, нет, извините. Вы кажаце, што вось абаранялі сваіх мадэляў, але казалі таксама, трэба вызначыцца, хто тады Нагорны і Хрусталёў, дык хто ж яны ў вашым вызначэнні, хто гэтыя людзі, як бы вы іх назвалі? Это люди, например, Нагорный в начале 2000-х годов вместе с МВД проводили конкурс «Супермодель мира» в Белоруссии, когда это проходило в театре Янки Купалы, когда стояли милиционеры, отсекали родителей и оставались родители на улице, а сами несовершеннолетние модели, мальчики и девочки, они заходили в зал. Ну, я представляю, сколько тогда эшелонов поездов ушло вместе с несовершеннолетними моделями в Москву. А что делать в Москве? Это понятно. Пусть Григорий Бондарев расскажет, что с его дочерью стало. И пусть Тамара расскажет, что с ее дочерью стало. Как они доигрались. Одной уже нет в живых, вторая наркоманка. Пусть это все будет известно. Это можно сделать на этой теме отдельную передачу. А Егор Хрусталев, который хороший ведущий, толковый, умный парень. Но когда он объявлял белый танец, и когда девушки Сергея Нагорного подходили к министрам и приглашали на белый танец, отказаться нельзя.
Женщина приглашает. Только 2 женщины смогли отказаться. Это была Сидорская и это была Мартынова. Они сказали: дорогие милые девушки, своих мужей мы уже до вас пригласили. И тогда они танцевали со своими мужьями. А все остальные вот с этими синюшными в стоптанных шпильках, платьях, взятых на прокат. Это позорище какое-то. Но, понимаете, вот все действие Сергея Нагорного построено на том, что он работал на Лукашенко, на поставку моделей. И поэтому у него первого была лицензия на проведение, на организацию модельного агентства. Тамара была второй, и больше потом ни у кого не было. Мне это было не нужно, потому что я не занимался моделями. Я занимался модой, мы делали коллекции. И мы приглашали людей для показа коллекций. Мы сами работали с этими людьми для того, чтобы они показывали дизайнерскую моду. Они после этого не ходили никуда, ни на какие вечеринки, ни на какие фуршеты после показов. Это совершенно другой мир. Ведаеце, вось калі беларусы бачаць, напрыклад, побач з Александром Лукашэнкам там міс Беларусь, Марыю Васілевіч, ну, розныя думкі з'яўляюцца, але ўсё ж такі людзі схільныя вераць у лепшае. А вось вы калі бачыце, напрыклад, Марыю Васілевіч побач з самаабвешчаным кіраўніком краіны, як вы рэагуеце? Вы што вы думаеце ў такія секунды? Я думаю, что эта девочка просто-напросто продала себя. Потому что я очень хорошо знаю, что творится в Национальной школе красоты. Перед тем, как меня арестовать, за 2 недели до этого мне предлагали стать художественным руководителем Национальной школы красоты, чтобы я мог там сделать центр современного стиля и моды, для того, чтобы можно было производить одежду, которую делают молодые дизайнеры. Но когда я сказал, что, вы знаете, если там придется заниматься подготовкой девушек для конкурса «Мисс Беларуси», а это конкурс, который 100% туда идет, со всеми заключен был контракт на 2 года с какими-то, вот, что они там обязаны отрабатывать, им за это дают и квартиры, и машины. И Нина Гончарова одна из них, которую вместо меня поставили, скажем, и дом моделей белорусский тоже отдали ей. Что она за полгода сотворила с этим домом моделей? Она ведь полностью разорила его, она распустила все. Там сейчас кроме ее офиса и швейного отделения, которое изготавливает форменную одежду какую-то, вот, там больше ничего нет. Это то, что произошло с белорусским домом моделей. Это можно себе представить, с центром моды. Так, извините, что у них в голове, у этих девушек, которые точно знают, что им придется делать? И что они за это получат? Ну, конечно, я понимаю, не родись счастливой, а родись красивой. Но вы знаете, это глупая пословица. До добра это еще ни одну женщину в мире не довело. Саша, дзякуй вам вялікі за гэты расповед. Думаю, на гэтай ноце мы скончым. Нашых гледачоў таксама заклікаю паглядзець фільм пра жанчыну Лукашэнкі. Белсат зняў, ён мае ўжо амаль 1 мільён праглядаў на Ютубе. І там, дарэчы, Саша Варламаў з'яўляецца галоўным персанажам, які распавядае тыя гісторыі. Дзякуй вам яшчэ раз вялікі і добрага вам вечара. Добрый вечер. А зараз коротка пра іншыя галоўныя тэмы гэтага тыдня. На жаль, палітычна матываваныя судовыя справы сталіся штодзённасцю ў нашай краіне. А сведчанняў пра нечалавечыя ўмовы ўтрымання ў турмах і здзекі з вязняў становяцца ўсё болей. Тыдзень за 100 секундаў ад Насты Русецкай. Сябру прэзідыуму Каардынацыйнай рады Марыі Калеснікавай падоўжылі тэрмін утрымання пад вартаю. Яна застанецца за кратамі да 8 траўня. Яе вінавацяць, між іншага, у закліках да захопу ўлады, а таксама ў стварэнні экстрэмісцкага фармавання і кіраванні ім. Следчы камітэт выставіў Сергею Ціханаўскаму канчатковае абвінавачанне. Блогер праходзіць адразу паводле 4 крымінальных артыкулаў. Яму пагражае да 15 гадоў зняволення. Міжнародны алімпійскі камітэт не прызнаў Віктара Лукашэнкі новым прэзідэнтам Нацыянальнага алімпійскага камітэту Беларусі. Высокіх чыноўнікаў беларускага ўраду на алімпійскія гульні запрашаць не будуць і не дадуць ім акрэдытацыі. Генпракуратура абскардзіць прысуд Кацярыне Врысевіч і Артёму Сарокіну. На думку ведомства, пакаранне занадта мяккае. За нібыта раскрыццё медычнай таямніцы журналістку асудзілі на 6 месяцаў калоніі. Доктар атрымаў 2 гады пазбаўлення волі з адтэрмінаваннем.
Наши зняволеныя каляжанкі Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова сталіся лаўрэаткамі прэміі імя Дар'юша Фікуса за стойкую журналісцкую дзейнасць ва ўмовах, якія патрабуюць велізарнай асабістай адвагі. 18 лютага журналістак асудзілі на 2 гады калоніі за стрым з плошчы пераменаў. За кратамі яны перабываюць ужо 119 дзён. У сераду блогер Сергей Пятрухін парэзаў сабе вены ў магілёўскай турме. Такім чынам палітвязень выразіў пратэст супраць антысанітарыі і сукамернікаў. Пасля гэтага яго змясцілі ў карцар. А яшчэ днямі ў Беларусі ўзмацнялі вертыкаль ракіроўкі ў войску і ў службе МНС, якую узначаліў міліцыянт Вадзім Сіняўскі, адпраўлены ў адстаўку кіраўнік следчага камітэту, юрыст, пракурор Іван Наскевіч. Ягонае месца заняў выхадзец з КДБ Дзмітрый Гара. Вось ягоны партрэт, калі ласка, паглядзіце. Дзіўна, што скончылася толькі на гэтым, бо следчаму камітэту ўвогуле прадракалі расфармаванне пасля таго, як шмат хто са следчых адмаўляўся працаваць па палітычных справах. Агулам бачна, што беларуская вертыкаль усё больш нагадвае вайсковую арганізацыю або вайсковую хунту, дзе людзі ў пагонах стаяць на першым месцы. З такімі Александру Лукашэнку зручна працаваць. Спачатку выконваюць загад, думаюць ужо пазней, калі ўвогуле. Дарэчы, старэйшы сын Віктара, Александр Лукашэнкі, таксама мае генеральскае званне. На гэтым тыдні адпраўлены раней у адстаўку з пасады памочніка па нацыянальнай бяспецы Віктар Лукашэнка зноў быў у навінавай павесцы. Каментуючы адмову міжнароднага алімпійскага камітэту прызнаць сына кіраўніком камітэту нацыянальнага, Александр Лукашэнка абураўся. Я там парасон для гэтай арганізацыі. Усё было добра, потым яны даслалі патрабаванне Дзіму Баскава пад нож. Лукашенко 1, Лукашенко 2. Не дай Бог, мы тады санкцыі ўводзім. Яшчэ нічога не зрабілі, ўжо санкцыі ўводзяць. І прапанавалі яму ад бацькі адмовіцца. Гэта сын адмовіцца ад бацькі. Ну што пра іх казаць далей? Ну, заступіўся бацька за сына, дзіўна было б, калі б не заступіўся. Не ведаю толькі, ці такая пратэкцыя толькі горш не зробіць. Заступіўся і за Баскава. Нагадаю, што гэта чалавек, якога падазраюць у датычнасці да забойства Рамана Бандарэнкі. Тут ужо горш не будзе дакладна. Дарэчы, пра Баскава. Калі Беларусь пазбавілі чэмпіянату Еўропы па хакеі, ён ды іншыя чыноўнікі розных калібраў пачалі наракаць. Куклаводы пазбавілі беларусаў спартовага свята. Я з гэтай логікай не згодная, але калі кіравацца менавіта ёй, то як назваць спробу гэтых жа чыноўнікаў прапіхнуць на Еўрабачанне гурт з відавочна палітычнай песняй? Па такой логіцы гэта свядомая спроба сабатажу, у выніку якога Беларусь увогуле можа застацца без удзельніка. Проста паслухайце. Ты будешь всем доволен, рад всему. Я сочиню тебе специально музычку. Я поднесу тебе весь мир на блюдечке. Правілы конкурсу адназначна забараняюць палітычныя падтэксты. Але праводзіцца закрыты конкурс, гурт прызначаецца, а не выбіраецца, і вынік адпаведны. Рашэннем арганізатараў песню здымаюць, а часу на тое, каб прадставіць новую, да заўтра. Замест таго, каб выбачыцца, пасыпаць галаву попелам і прызнацца, што не чыталі ўмоваў конкурсу, беларускія прапагандысты пагражаюць Еўропе. Будзеце цяпер слухаць нашы ракетныя комплексы «Паланез». Нічога не нагадвае. Дарэчы, палітычны гурт «Галасы з месту» з Баранавічаў. Не чужы мне горад, як спявае гурт здаровага чалавека, я нарадзіўся тут. Крыху вам інфармацыі. Баранавічы – гэта 8-й па велічыні горад Беларусі. Тут пражывае 175 тысячаў чалавек. На жаль, колькасць насельніцтва 3-й год запар скарачаецца. Тут месціцца 61-я знішчальная авіябаза, галоўнае месца, дзе базуюцца самалёты, якія прыкрываюць беларускае неба. А таксама гонар Беларусі, унікальнае прадпрыемства, 558-й авіяремонтны завод, на якім мадэрнізуюць не толькі нашыя, але і вайсковыя самалёты замежных краінаў. Мы выйшлі на вуліцы Баранавічаў і запыталіся, што жыхары гораду думаюць пра песню і пра мясцовы гурт «Галасы з месту». Песня, это, как ее там, что-то, в общем, про дудку. Я видела строчки, вот, я ее не стала слушать, вот, но я видела строчки, что там «пляши под мою пляши под дудочку». Вот. Не очень песни, и я не знаю, ну,
Ну, понятно, как происходил выбор. В общем-то, никого не спрашивали. Кто понравился, того отправили. Услышал буквально недавно, когда объявили официально то, что она поедет выступать за нашу республику. А так до этого ни разу не слышал, не видно было ничего. Как бы ничего про нее хорошего сказать, может, даже не могу. Потому что не мой репертуар. Я думаю, что в десятку точно не попадет. Мне лично нравится, классно очень. Песни хорошие. Мне кажется, можно было и лучше что-нибудь поискать. Чувства двуякие и противоречивые, понимаете? Вот это их последняя песня, особенно такие слова, что я научу тебя плясать под дудочку, я научу тебя ходить по струночке. По-моему, они вот на данном этапе, в связи с нынешней политической обстановкой в стране, они не понимают, что они поют вообще. К чему они призывают, какой посыл они дают обществу. Неужели они не понимают, что песня политизированная? Научить ходить под дудочку и там плясать под дудочку и ходить по струночке уже не получится. После августовских событий с людьми этого уже не сделать. Это не песня для такого конкурса, как бы. И отбора никакого не проводилось, наверное. Все-таки я не слышал про этот отбор. Залезла в Google, посмотрела. Очень сильно была удивлена и расстроена. Лучше бы я этого не делала, конечно. Но вообще я считаю, что эта группа, естественно, выбрана нашими вышестоящими. Но это плевок белорусскому народу в лицо. Адначасова з турне Святланы Ціхановскай па еўрапейскіх краінах у публічнай прасторы з'явіўся новы праект Канстытуцыі, які прапануе ейны офіс. Улады, ў сваю чаргу, ўжо даўно кажуць пра мадэрнізацыю галоўнага закону краіны. Пра два шляхі развіцця Беларусі пагаворым з прадстаўнікоў Святланы Ціхановскай па канстытуцыйнай рэформе Анатолем Лябедзькам і Юрыем Васкрэсенскім, арганізатарам круглага стала дэмакратычных сілаў. Вітаю вас, добры вечар. Добрый вечер. Добрый. Спадар Анатоль, напэўна, першае пытанне накірую да вас, бо менавіта на гэтым тыдні Святлана Ціхановская прадставіла праект новай канстытуцыі. Я ведаю, што вы якраз і адказваеце ў ейным офісе за гэты накірунак. Назавіце, калі ласка, 3, ну максімум 4 вось галоўныя пункты, якія адрозніваюць вось гэты праект ад той канстытуцыі, што дзейнічае сёння ў Беларусі. Ну, па-першае, хацеў ўсё ж такі павіншаваць гледачоў Белсата з святам, днём Канстытуцыі. Свята, на якое, на вялікі жаль, пераўтварылася ў сучаснай Беларусі, ну, прабачце, у кавалак туалетнай паперы, но для улады сённяшняй дзейнай. На вялікі жаль, Канстытуцыю вывелі з правовага поля, з правовага карыдора, яна проста не дзейнічае. Таму мы і бачым, што улада рэагуе вельмі сімвалічна на гэтую дату. Што датычна перспектыў, то, канешне, новай Беларусі патрэбна канстытуцыя новай Беларусі. Што прапанавана і што з'яўляецца моцным бокам праекта новай канстытуцыі, гэта тое, што ў ёй будзе закладзены і рэальна працаваць прынцып падзелу улады. Гэта азначае, што мы вяртаем народу Беларусі судовую сістэму, парламент і выканаўчую уладу. Таго, чаго сёння няма. Сёння замест падзелу уладаў прынцып не функцыянуе, і мы бачым замест галін улады, бачым адзін ствол, дубінка ці ружейны. Гэта вельмі істотна. Другое, прынцып змяняемасці улады. Тое, што мы сёння бачым, гэта 27 гадоў, каля улады адзін твар, на тэлекране 24 гадзіны ў суткі адныя вусы, і мы бачым, што гэта прывяло да прыхватызацыі практычна ўсёй краіны. І трэці падыход – гэта прынцып раўнавагі і балансаў, што вельмі важна, каб у будучыні мы зноў не трапілі ў тую пастку і не здарылася сітуацыя, калі адзін чалавек ці адна асоба сінеючымі рукамі утрымоўвае уладу супраць волі народа. Спадар Юрый, я ведаю, што вы падтрымліваеце тыя прапановы, якія высоўваюцца афіцыйнай уладай сёння. Вы можаце сказаць, якія там змены вы прамуеце, з якімі зменамі вы пагаджаецеся вось у прапанаванай уладамі версіі Канстытуцыі? Добрый вечер всем. Действительно, мы провели 10 круглых столов, посвященных конституционной реформе.
И некоторые наши предложения даже совпадают с теми предложениями, которые господин Лебедько или команда Тихановской презентовала обществу. Единственное, что мы все-таки предлагаем не отходить от президентской республики, а команда оппозиции предлагает поддержать именно переход фактически к парламентской республике, наделив президента декоративными функциями. Мне кажется, это неправильно. Что касается еще, какие предложения у нас похожи, ну, например, это постепенная отмена смертной казни, мораторий до проведения какого-то референдума. Также я уверен, что будет имплементирована в новой конституции норма про ограничение каденции президента. И вообще очень хорошо, вот я все время осуждаю нашу оппозицию, но вот впервые они хоть какой-то подготовили конструктивный документ, впервые занялись теоретической работой. И меня лично, например, это очень радует. Поэтому у них свой есть проект, у нас свой проект, у власти свой проект, но будет уже сейчас видно, что будет конституционный референдум. То есть что это и как это можно расценивать, как не шаг власти по отношению к гражданскому обществу. Гаспадар Юрый, вось ведаеце, все ж таки палітычная тэорыя кажа, што ёсць улада, ёсць апозіцыя. Вы супрацьпастаўляеце сабе, кажаце, вось ёсць апозіцыя, ёсць улада, ёсць мы. А вы гэта хто? Мы — это системная оппозиция, потому что оппозиция делится на деструктивную и конструктивную. Мы — это та оппозиция, которая сформировалась в результате изменения политического ландшафта. Поэтому те, кто будут в системе, те и будут называться оппозицией. Кто не будет в системе, они снова скатятся с моей точки зрения, до маргинальности и до этого поля, в котором варились представители нашей старой оппозиции. Ну, наконт маргінальнасці я б з вами праспрашаўся. Ўсё ж такі это Святлана Ціхановская 20 еўрапейскіх краінаў наведала і сустракалася з лідарамі. Гаспадар Анатоль, чаму праект, вось, які прасоўвае каманда Юрыя Васкрэсенскага, вам, напрыклад, ну, не падыходзіць? Чым ён вам не падабаецца, які у вас несупадзенні з гэтым? Чаму вам не аб'яднацца, напрыклад, і не рабіць штосьці разам? Вось канструктыўная апозіцыя і яшчэ адна апозіцыя, і разам бы аб'ядналіся і рабілі штосьці. Ну, ведаеце, Белсат мяне здзіўляе. Хто такі Васкрэсенскі? Чалавек, які гатовы падносіць тапачкі Александру Лукашэнку ці выціраць за ім стол. Гэта частка улады. Давайте называць рэчы сваімі імёнамі. А мяне здзіўляе Белсат тым, што вы запрашаеце ў эфір людзей з мінулага. Што б не рабілі там Васкрэсенскі, Лукашэнкі, на выхадзе атрымаецца адное і тое ж. Альбо разбураны Саўгас, альбо ГУЛАГ. Гэта не будучыня Беларусі. Гэта не тое, што цікавіць сёння людзей. Любое, вот нават ваш эфір, калі разабраць, што вы перад гэтым гаварылі, гэта ўсё пра мінулае. Якому ці 30 гадоў, ці 40, ці 50, ці 70, але гэта ўсё з мінулага. Яны нават на Еўрабачанне, на міжнародны конкурс і тое адправілі агітбрыгаду імя Лукашенко. І скандал жа у тым нават не тое, што ім паказалі на дзверы, а сам факт, што туды паслалі вось гэты гурт з мінулага. Гэта гадоў 30, можа, быў бы цікавы для некага Саўгаса, дзе даўно ніхто не прыязджаў і прапаў свет, святло і не ўключаюць тэлевізор. Поэтому маё вам такое пажаданне: не запрашайце ў студыю, не запрашайце ў эфір людзей з мінулага. Гэта перагорнутая старонка. Што б там ни было, нават калі б Лукашенко сказаў, што ён бярэ праект Канстытуцыі, які распрацаваны камандай Святланы Ціхановскай і грамадскай конституцыйнай камісіі, нават калі б яны сказалі, што мы будзем гэта выконваць, на практыцы нічога б не атрымалася, таму што гэта людзі з мінулага, таму што іх адна галоўная задача трымаць уладу пасінеўшымі рукамі. І Васкрэсенскі з яго камандай гэтым дапамагае ім. Таму я нават не бачу сэнсу адказваць на гэтае пытанне. Яно бессэнсоўнае. Яно з мінулага, якое мы праехалі даўно.
Спадар Юрый, вы сапраўды дапамагаеце ўладам гуляць у іх гульню? Вось вашыя праекты, круглыя сталы, якія вы праводзіце, яны сапраўды дзеля таго існуюць, каб паказаць проста бачнасць, стварыць таго, што нешта адбываецца. Насамрэч гэта зацягванне часу ці гульня ў адны вароты. Мы говорили уже неоднократно, что мы держим и удерживаем квадратный метр демократии. Сейчас, может быть, это уже 2-3 квадратных метра. Планируем в перспективе эту территорию расширить до 200 тысяч квадратных метров, территорию Республики Беларусь. Поэтому я не понимаю, почему Анатолий Владимирович, называя себя демократом, является фактически латентным сталинистом и учит, как журналистов уважаемого телеканала «Белсат» делать свою работу. То есть уже вот в этой реплике его видно, как он боится инакомыслия. И я думаю, что если бы вот Анатолий Владимирович много говорил про усы, конечно, он бы хотел в эфире видеть свои усы, а не чужие. И я просто представляю, что бы было с инакомыслящими, если бы народ Беларуси ему дал такое право. Но, к счастью, народ Беларуси его отверг, как и всю его кампанию. Поэтому еще раз повторюсь, мы знаем, что делать. Мы не помогаем ни власти, мы не помогаем ни оппозиции, мы помогаем белорусскому народу удерживать вот этот квадратный метр демократии. Придет время, и вы еще нам скажете спасибо, если этого не понимаете. Ведаеце, у меня одна маленькая таксама ремарка, тому што вы кажаце, вось дапамагаеце беларускаму народу, але я памятаю адной з асноўных рэчаў, якой вы абяцалі заняцца, гэта было вызваленне палітвязняў, але тым не менш ад моманту, калі вы самі выйшлі на свабоду, у Беларусі палітвязняў толькі прыбывае, ўсё больш і больш з кожным днём іх становіцца. Так што і на ўсебеларускім народным сходзе, дзе вы былі запрошаны і мелі магчымасць таксама сказаць слова, я не пачуў ад вас нейкай крытыкі ў бок уладаў. Самая апазіцыйная, хто там казаў, была Ганна Анатольевна Конопатская. Спадар Анатолий... Но это же неправда. Я же предлагал закон об амнистии принять публично, и была трансляция на всю Республику Беларусь. Поэтому у вас не совсем корректная информация. Так же, как и предлагал пустить негосударственные издания в систему государственной подписки, печати и распространения. Публично и открыто. Але вынік, наколькі я веду, нулявы. Наши журналісткі сядзяць зараз у вязніцы. У Ганны Анатольевны Конопатскай, прынамсі, адна з яе прапановаў пра непрызнанне чырвона-белага сцяга неафіцыйна вядома, што прайшла, хутчэй за ўсё яго не будуць прызнаваць. Спадар Анатолий, вось у сувязі з гэтым, ваша канстытуцыя, ваша вось гэтая прапанова канстытуцыі, праект, што з ім будзе далей, як ён будзе развівацца, як вы будзеце яго імплементаваць у Беларусі? Ці бачыце для гэтага ўвогуле нейкія магчымасці сёння? Ну, я паўтарю яшчэ одну відавочную рэч, якая бачна в падаўляючай большасці грамадзянаў Рэспублікі Беларусь, што існуючы рэжым і канстытуцыя новай Беларусі гэта паралельны, якія не перасякаюцца. Што б яны не рабілі, гэта будзе разбураны калгас, гэта будзе гулаг, альбо 2-3 квадратныя метры камеры. Вось тое, што гаворыць Васкрасенскі. 2-3 метры камеры для Пятрухіна, дзе ён рэжа свае вены. 2-3 метры для Бабарыкі, хаўруснікам якога быў Васкрасенскі. 2-3 метры для журналістак, якія выконвалі сваю працу. І вы яшчэ тут у эфіры спрабуеце гаварыць пра нейкі сталінізм. Вы такі маленькі Сталін у такім галіфе побач з Александром Лукашенко. І вы ж нават на усебеларускім сходзе вы глядзелі ў бок, дзе сядзеў старшыня КДБ. І пыталіся ў яго. Ну так, я говорю, ці не так. Вы нават ні разу не сказалі слова палітычны вязень. Ні разу. Але за колькі хвілін эфіру лізнулі і Александра Лукашенко, і Расію, і Кремль, якая дапамагае рабіць тое, што яны робяць, гвалціць Канстытуцыю. Вы такі маленькі пасобнік. Вас вот выпустили, вам дают 2-3 метры. И вот на этих 2-3 метры вы можете там пошалить. Не больше того. Что дотычна проекта Конституции Новой Беларуси. Спадар Анатолий, калі можна вельмі коротко, тому что вельмі мало часу у нас застаецца. Коротко, гэта той проект, які зменіць сістэму, у якой сёння жывуць Лукашэнкі, Васкрасенскія і астатнія.
мы памяняем сістэму, і гэта самае галоўнае. Недастаткова памяняць прозвішчы архітэктараў гэтай сістэмы. Трэба мяняць сістэму. І гэта абавязкова будзе. І я думаю, што ў недалёкай перспектыве, недалёкай будучыні. Спадар Юрый, я пачынаў з спадара Анатолія, таму 20 секундаў вам даю, калі вы хочаце штосьці сказаць, але 20 секундаў, калі ласка. Я хочу сказать, что набор лозунгов Анатолия Владимировича уже изрядно надоел, и никакого конструктива я в них не вижу. Именно поэтому я могу сказать, что его предложения так и останутся пылиться на какой-то далекой-далекой полке. Ничего у вас не получится, Анатолий Владимирович, при всем моем к вам уважении. Я думаю, што гэта рассудзіць ужо час. Неўзабаве. Дзякую вам вялікі за гэтую размову. Анатоль Лебедзька, прадстаўнік Ціханаўскай канстытуцыйнай рэформы, і Юрый Воскресенскі, арганізатар круглага стала дэмакратычных сілаў, былі маімі суразмоўцамі. А мы працягваем. Заўтра ў Беларусі будуць адзначаць Дзень Канстытуцыі. Вось спадар Анатолій пра гэта ўзгадаў. Вядомая беларуская спявачка Руся з гурта «Шума» будзе адзначаць свой дзень народзінаў. Віншуем ад усёй рэдакцыі. З гэтых двух нагодаў заўтра адбудзецца прэм'ера ейнага новага кліпу «Дрэва». Руся кажа, што кліп – гэта ейны адказ белтэлерадыёкампаніі на непрафесійных музыкаў, якіх адсылаюць на Еўрабачанне за палітычную лаяльнасць. Песня, якую вы пачуеце, гэта старажытная беларуская малітва, песня нашых продкаў, дзе жанчына просіць багоў адвесці бяду з суседскай зямлі. На дадзены момант Руся самая суседка для сваёй краіны, бо вымушана з'ехала за мяжу. Заўтра кліп «Дрэва» з'явіцца ў сетках, а сёння прэм'ера на Белсаце. Любімыя беларусы, у свой дзень народзінаў і на дзень Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь я вырашыла зняць кліп сумесна з украінскімі арт-творцамі, якія праз гэтую працу выказваюць усім нам, кожнаму беларусу, словы падтрымкі, павагі і ўвагі. Я спадзяюся, што гэты кліп вам спадабаецца, гэта маё арт-выказванне наконт таго, што адбываецца цяпер у нашай краіне. І я шчыра дзякую тэлекампаніі «Белсат» за гэтую магчымасць, каб вы першыя убачылі гэты відэакліп. Жыве Беларусь, маё сэрца заўсёды з вамі. Ой, там деде Праз 5 дзён 19 сакавіка спаўняецца 15 гадоў плошчай 2006. Калі паглядзець на графік эканамічнага дабрабыту Беларусі, то гэта пікавы год, у які жылося багата як ніколі. Але дзясяткі тысячаў людзей выходзілі тады на вуліцы, намётавае мястэчка было.
на плошчы Каліноўскага, сотні затрыманых, якія прайшлі праз турмы. Усё гэта сведчыць пра тое, што немагчыма пабудаваць краіну на адным толькі дабрабыце. Хто б што не казаў, але я шчыра лічу, што без той плошчы і без плошчы, якія былі да яе і пасля яе, не было б 2020 году. Але гэта ўжо тэма для наступнага тыдня. Я ж вам дзякую за гэтую гадзіну разам у студыі. Для вас працаваў Ігар Кулей. Зычу вам добрага вечару. Беражыце сябе і сваіх блізкіх і заставайцеся з Белсатам.